Свет веселый, яркий аллея. Тут рознае бывае. Калі пачнецца дым, рой імгненна прымчыць. Ледзь паклічам, а ён ужо тут. Не дасць агню нас крануць. І калі убачым агонь, зможам мы захоўваць спакой. Бо прыйдзе рой, мы вучымся бяспечна, з камінам жыць і свечкай. Настаўнік дапаможа, скажа рой, што нельга, што можна, што рабіць, як ратавацца, калі рэчы загарацца. І пажарную бяспеку лёгка і без паспеху вывучым. Пажарная бяспека з роем. Як паводзіцца з кіпнем? Як смачна! Мама, а можна яшчэ какавы? Не цяпер, хутка будзем абедаць. Ну, мама, яшчэ па кубачку. Па адным. Нельга. Не хачу, каб вы перабілі апетыт перад маім цудоўным рагу з агародніны. Ну вось, можна есці. Што вы там вырабляеце? Пітер, кіпень небяспечны. Усё, ніякай больш какавы. Га? Але чаму? Таму што вы не слухаецеся. Пітер, у мяне думкі толькі пра какаву. Ведаю, мы так доўга яе не пілі. Я так больш не вытрымаю. Мы доўга трывалі. Люсі, у мяне ёсць план. Ёсць план? Называецца аперацыя какава. Люсі, дружок, вы гатовыя? Так. Галоўная мэта шафа на кухні. Яна зачыненая, ключ у маміным пакоі. Мама выйдзе з пакою, мы праскочым і забяром ключ. І калі ж? Пашчасціла, што сёння мама чакае дастаўку. Мама пойдзе атрымліваць, мы на кухню і здарова какава! Вау! Я зраблю сабе 2 кубкі. Ледзь мама выйдзе за дзверы, какава наша. Ага. Гэта наш шанс. Хадзем хутка. Добра. Стой! Звычайна мама трымае ключы тут. Дзе той ад шафы? Пітер, Пітер! Ключ у мамы! Гэта канец! Бывай, какава! Не, яшчэ не канец! Мама! Што такое, Люсі? Ну, у новай шкарпэтцы дзірка. О, напэўна, дружок да яе дабраўся. Нічога, разбяромся. Так, мілы, як маешся? Ён быў у мяне ў руцэ! О, Роберт, тут да мяне дастаўка прыехала. Дзякуй вялікі. Так, уключаю. Вось. Да пабачэння. Што рабіць? Дружок, твой выхад. Дружок, гэта маё, вярні. Здаецца, гатова. Дружок, я зраблю. Люсі, Пітер. Люсі, ён гарачы. Мама! Нічога не баліць? Нічога. Пітер, звані ратавальнікам. Бягу. Мама!
Са мною ўсё добра. Вось, усё гатова. Ты ўсё правільна зрабіла, хутка пройдзе. Дзякуй, Эмбер. Паслухайце, што рабіць, калі вы атрымалі апёк. Адразу астудзіце апёк халоднай вадой або саляным растворам. Калі раны няма, накрыйце апёк тканінай. Потым перавяжыце апёк бінтам або накладзіце пластыр. Не кранайце пухіры, якія могуць з'явіцца на скуры. Калі апёк сур'ёзны, тэрмінова звярніцеся па дапамогу ў бальніцу. Але лепш быць асцярожнымі і прадухіляць апёкі. Не гуляйце каля ўключанай пліты, а перад тым, як есці, астудзіце ежу. Так, дзякуй табе, Рой. Мама, прабач Так, нам. прабач, мама. Ну, прынамсі, мы ўсе чамусьці навучыліся. Можа, па кубачку какавы? Так! О, не! Какава скончылася! Скончылася? Відаць, так. Нічога, пап'ём іншым разам. Пачакай, мама! Трэба зараз жа ў краму. Хутчэй, мама! Пусціце, дзеці! Мама! Шчыра дзякуем Мацею Маланцыяліні Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.